У некаторых краінах сярэднявечнай Еўропы, калі б вы здзерлі сілай з мужчыны бараду, то вам маглі б прызначыць такое самае пакаранне, як і ў выпадку, калі б вы ўзялі ды адрэзалі гэтаму мужчыне ягоныя яйкі. Жорстка, але іначай быць і не магло, бо тут размова ідзе пра мужчынскую годнасць. Аднак я лічу, што захаваць уласныя тэстыкулы значна каштоўней за нейкую там бараду. Вітанкі, як вы здагадаліся, сёння мы будзем размаўляць пра валоссе. Як асабіста вы ставіцеся да барады на нечым твары? У не такім далёкім гістарычным мінулым гэтае стаўленне магло быць дыяметральна супрацьлеглым, у залежнасці ад грамадства і часу, які мы разглядаем. Некаторыя лічылі бароды адзнакамі мужнасці, улады, статусу, спеласці і дасведчанасці, а іншыя бачылі ў барадатых тварах барбарства, недагледжанасць, небяспеку і нават пашану да цёмных сілаў. Часткова такое дваякае стаўленне захоўваецца нават сёння. Да таго ж, валоссе зоны твару – гэта вельмі заўважная плоцевая рыса, якая глыбока звязаная з нашымі ўяўленнямі пра мужчынскае і жаночае. Так глыбока, што некаторыя шалеюць, калі бачаць бароды не на сваіх месцах. У якасці прыкладу, усе мы памятаем, якую хвалю абурэння кансерватыўных людзей узняў выступ Томаса Нойрвіта на Еўравізіі 2014. Мяркую, што выява бардатай жанчыны выклікае кароткі сутык у мазгах пэўнага гатунку, таму і рэакцыя была такой бурлівай. Не то женщина, не то мужчина. Европа совсем обезумела. Борода побрита, отрежь себе и член, не будь как Кончита. Либерализм воцарился в глобальном масштабе. Рано или поздно, или, может быть, не им, но их детям уж точно предстоит стать самим Кончитой Вурст. Але бароды любяць не толькі дзіўныя дзяды і спевакі. У тебя есть борода, я скажу тебе да. Сярод маладых мужчын даволі пашыранае меркаванне пра тое, што барада вабіць жанчын. Сапраўды так? Женщина имеет напротив себя мужчину с бородой, она генетически относится ему в большей степени как к мужчине. Ці хутчэй той расійскі спявак памыляўся. У тебя есть борода? Але пачнем мы з біялогіі барады. Наогул, чаму барада расце ў мужчын і нават некаторых жанчын? Можа, ёсць нейкая эвалюцыйная нагода, чаму людзі захавалі такое дзіўнае валоссе? І чаму некаторыя з нас жыццё гатовыя аддаць за права гэтае валоссе насіць? Дазнайцеся пра ўсё гэта і багата чаго іншага з гэтых трох відэа, прысвечаных барадзе ды валоссю на нашай скуры наогул. Гэта першае відэа. Хоць Homo sapiens часам называюць голай малпай, але насамрэч наш біялагічны від мае валоссе на большай частцы сваёй скуры, у тым ліку на твары. Яно і не дзіўна, бо валоссе на целе – гэта нашая адметная рыса, як жывёл, што належаць да клясы сысуноў, млекакормячых. Наогул, эвалюцыйная вынаходка валасянога фалікула, структуры, якая і адказная за рост валосся, гэта частка таго, што забяспечыла сысунам эвалюцыйны поспех і распаўсюд па ўсім свеце. Таму не дзіўна, што і чалавек гэта даволі валасатая малпа. Нават чалавечы плод ужо на 24-м тыдні свайго развіцця шчыльна пакрыты даволі доўгімі валаскамі. Такое покрыва завецца лануга, гэткі пух. Бліжэй да 36-га тыдню лануга звычайна выпадае, але літаральна цягам месяцу валасяныя фалікулы пачынаюць вырошчваць новае покрыва. Новыя валаскі, хоць і танчэй за першапачатковы лануга, але таксама пакрываюць усё нашае цела. Акрамя хіба што далоней ды падэшвы, вуснаў, пупа, смочак, часткова геніталій, а таксама абаротнай стараны вуха,
ці траўмаваных частак скуры з шнарамі, хоць шнары калі-нікалі могуць і зарастаць валоссем. Такія валаскі і завуцца пушковыя, тонкія, ледзь заўважныя, з вельмі слабою пігментацыяй. Гэтае покрыва з дробных валаскоў бывае складана заўважыць, але калі вы пачнеце разглядаць скуру з павелічэннем, хопіць і лупы, то здзівіцеся, у якіх нечаканых месцах мы, насамрэч, валасатыя, а ніяк не голыя малпы. Цікава, што фалікулы гэтых празрыстых валаскоў звычайна не звязаны з сальнымі залозамі, а таму і праблем ад іх можа быць значна меней, чымся ад заўважных, як бы дарослых валаскоў на целе. І каб пушковы волас стаў дарослым, навукова кажучы, тэрмінальным або канчатковым, яго трэба абудзіць, што адбываецца з дапамогай гарманальнай рэгуляцыі. Такое абуджэнне звычайна пачынаецца ў перыяд палавога ці плоцевага выспявання, тое, што завецца пубертатным перыядам ці пубертатам. У гэты час эндакрынная сістэма нашага цела пачынае актыўна выпрацоўваць усё больш плоцевых гармонаў. Нас будуць цікавіць андрагены. Насамрэч, гэта даволі вялікая група гармонаў, але мы дакладна можам назваць два самых значных, якія звязваюцца з рэцэптарамі валасяных фалікулаў і актывуюць іх рост у тэрмінальную стадыю – тэстастерон і дэгідратэстастерон – ДГТ. Цікава, што тэстастерон уплывае не толькі на наяўнасць валосся ў пэўных зонах нашага цела, але і на хуткасць росту гэтага валосся. Барада расце хутчэй за ўсё улетку, сезон, калі людзі маюць найвышэйшыя ўзроўні андрагенаў. Вядома, не толькі тэстастерон і ДГТ уплываюць на хуткасць росту, граюць ролю і індывідуальныя асаблівасці па-за межамі эндакрыннай рэгуляцыі. Напрыклад, светлыя валасы на барадзе растуць значна шпарчэй за цёмныя, але сувязь паміж хуткасцю і высокім тэстастэронам вядома навукоўцам не адно дзесяцігоддзе. У сярэднім барада дае прырост ад 0,2 да 0,5 мм штодзень, але, вядома, будуць і выключэнні. Дарэчы, уласную хуткасць росту барады даволі лёгка падлічыць. Вось у гэтым відэа я непаголены ўжо 4,5 месяцы. Гэта было вельмі складана. Прыкладна 135 дзён. А значыцца, калі мы возьмем волас барады, я ўзяў раптоўна 3, і падзелім ягоную даўжыню на тэрмін без галення, то і атрымаем наш штодзённы прырост. Але адно але, улічваючы складаную структуру валасоў барады, яны такія кудлатыя, курчавыя, бывае складана неяк ацаніць. Улічваючы, як ён вось тут адыходзіць, лічым, што 80 мм. Гэты паказнік вышэйшы за самы максімальны сярэдні, пра што гэта сведчыць. Цяпер лета, і ўлетку хуткасць роста валосся можа быць вышэй за звычайную, але звычайна паказнікі гэтыя ад 0,3 да 0,5. Цяпер вы разумееце, як часта мне даводзіцца галіцца. Але павернемся да нашага пубертату, ды зменаў, што адбываецца ў целе. Тэстастерон, як у хлопцаў, так і ў дзяўчат, якраз і стымулюе пераўтварэнне пушковых у тэрмінальныя валасы на лабку і пад пахах. Валасяныя фалікулы ў гэтых зонах маюць адмысловыя рэцэптары, мішэні, вельмі адчувальныя да андрагенаў, якія запускаюць пераўтварэнне фалікулаў. А вось іншыя зоны, як ніжняя частка твару, з аднаго боку могуць рэагаваць на крыху вышэйшыя ўзроўні андрагенаў, у параўнанні з падпахамі ды лабком. А з іншага боку, аднаго тэстастэрону барадзе будзе замала. Нашая скура, якая ўтрымлівае фалікулы зоны барады, як і самі фалікулы, могуць трансфармаваць андрагены ў больш актыўную форму – дэгідратэстастерон. Гэта адбываецца з дапамогай адмысловага фермента 5-альфа-рэдуктазы. Цікава, што генетычныя мужчыны, якім бракуе гэтага фермента, маюць тэрмінальнае валоссе толькі ў падпахах і на лабку, але не на ніжняй частцы твару. Карацей, не адным тэстастэронам валоссе жыве. Розная адчувальнасць да андрагена ў розных зонах.
розныя ферменты, звязаныя з метабалізмам гэтых андрагенаў у розных частках скуры нашага цела, розныя базавыя ўзроўні тых андрагенаў у розных людзей. Усё гэта адбіваецца на вашай валасатасці. Як бачыце, чыннікаў багата. Напэўна, вы заўважалі, што барада ў падлеткаў пачынае свой рост па этапах. Спачатку абуджаецца зона вусаў, потым бакенбарды, гэта валоссе па лініі сківіцы. Пасля вырастае казліная барада і толькі потым далучаюцца шчокі і шыя. Такі няроўны рост цудоўна ілюструе складаны і неаднастайны характар як адчувальнасці фалікулаў да андрагенаў, так і іншых чыннікаў, якія ўплываюць на рост валосся ў зоне барады. Мяркуюць, што фалікулы становяцца запраграмаванымі на такі няроўны рост яшчэ падчас эмбрыянальнага развіцця, калі розныя гены рэцэптараў фалікулаў па-рознаму экспрэсуюцца ў розных частках нашага цела. Гэта значыць, што ў некаторых мужчын поўная барада можа развівацца шмат гадоў. Гэты працэс можа ісці да 30. У некаторых самавітая барада не разаўецца ніколі. Ну а камусьці будзе трэба галіць вусы ў 4 гады. Але пра гэта колькі словаў далей. Пакуль жа памятаем, што такія рэчы як шчыльнасць барады, якая можа адрознівацца ў разы сярод розных мужчын, зоны росту, нават хуткасць. На ўсё гэта неймаверна моцна ўплывае генетычная спадчына. Напрыклад, этнічныя японцы ў параўнанні з еўрапейцамі ў сярэднім маюць не такія самавітыя бароды. Гэта тычыцца і мужчын кітайскага паходжання. Часам слабы рост барады можа выклікаць хваляванні ў хлапчукоў, як у гэтым прыкладзе. Зайздрошчу тым хлопцам з заходніх фільмаў, якія я глядзеў, з валасамі па ўсяму твару і целу. Нават калі мне споўнілася 20, я хацеў мець вусы ці бараду на твары, валасы на руках і нагах. Я спрабаваў усе даступныя зелля для росту валасоў і падманваў сябе, што аднойчы валасы пакроюць усё маё цела. Гэтага не адбылося, але я рады, што гэтага не адбылося. Насамрэч, хлопча проста не ведаў, як яму пашанцавала. Добра, што ён прыняў сябе. Ну, ці іншы прыклад. Мужчыны некаторых народаў Афрыцы адрошчваюць валоссе на твару толькі ў вельмі сталым узросце. А таму барадаты студэнт-навуковец еўрапейскага паходжання можа выклікаць збянтэжанасць у мясцовых. Тут працытую Сапольскага. У Афрыцы толькі старым людзям удаецца штосьці адпусціць на падбароддзе. Таму моя кудлатая барада, пэўна, падсвядома ўспрымалася як рыса старэчага ўзросту. Я быў хадзячай супярэчнасцю, неўзабаве 30 гадоў. З віду стары, з статусам дзіцёнка. Карацей, людзі розныя. Розныя з віду, статусу і нават розныя па ўзросту, якім пачынае расці барада. Звычайна, абуджэнне тэрмінальных валасоў у гэтай зоне сярод еўрапейскіх падлеткаў-хлопчыкаў пачынаецца бліжэй да канцу пубертату, гэта каля 14-15 гадоў, але ёсць і выключэнні. Напрыклад, я пачаў галіцца ўжо ў 11 гадоў, бо мой пубертат быў заранне. Я адзіны басіў сярод аднакляснікаў, хоць і быў самы малодшы. 11 можа параўнальна і рана, але не тое, каб штосьці зусім надзвычайнае. Першыя заўважныя вусы могуць з'яўляцца і ў 9 гадоў. Але калі валоссе ў зоне барады пачынае расці раней, варта наведацца да эндакрынолага. Напрыклад, у Турэччыне быў апісаны выпадак з зусім малым дзіцяці, якому і 4 гадоў не было. Але вусы ўжо былі. Такія зараннія вусы могуць быць сімптомам, напрыклад, гіперплазіі наднырачных залоз ці іншых станаў, звязаных з забагатай колькасцю андрагенаў у целе. Як бачым, барада можа дапамагчы нават у дыягностыцы хвароб. І не толькі хлопцам. Чаму бароды могуць расці і ў жанчын? Ці звязаная наяўнасць барады з лысінай? І якая сапраўдная роля андрагенаў ва ўсіх гэтых працэсах? Абвяргаем міты ў наступных частках. Дзякуй за прагляд. Гэтае відэа я ствараў яшчэ ўлетку. Цяпер давялося разбіць яго на 3 частцы, бо занадта працяглае відэа на дадзены момант раскоша, якую я не магу дазволіць на гэтым канале.
Алгарытмы Ютубу не ўмеюць працаваць з беларускамоўнымі відэа як след, і таму патрэбны пэўны час і пэўная колькасць такіх відэа на гэтым канале, каб сфармаваць патрэбныя патэрны і адфільтраваць аўдыторыю. Спадзяюся на вашае паразуменне. А таксама падзяка ўсім людзям, якія падтрымліваюць выхад гэтых відэа на Patreon. Такі кантэнт магчымы выключна дзякуючы ім. Прадакшн і постпрадакшн асветніцкага відэакантэнту зусім не танная і не хуткая рэч, таму існаванне гэтага кантэнту цалкам у руках тых, хто забяспечвае падтрымку. Дзякую ўсім, хто да гэтага прычыніўся. Спадзяюся, мы неўзабаве пабачымся. Мы возьмем волас барады. Я ўзяў 3. Ну нічога. У мяне іх усё адно забагата. Гэта было болейша. Волас барады. Не згубі. Трэба яго захаваць.